В рамках криминальной справы нібыта за заклик до санкций. А напередок не прошел пиратрус у сябровки Евгена Светланы Костенко. У своей працы она занимается допомогой маловидушчим, глухим, а так само хворым на онкологию. Вітаю, шановне господарство, з вами Вітаў Ціўчык, гэта студія Белсад. Калі вы глядзіце нашу трансляцію ў Ютубе, ставце, калі ласка, упадабанне, каментуйце і пашырайце нашу трансляцію, падпісвайцеся на наш канал, будзем разам прабіваць сцяну замоўчвання. І сёння ў нашым эфіры. Дзянісу Івашыну больш за 13 гадоў калоніі. Журналіст выкрыў, што ў лукашэнкаўскім АМАПе служаць былыя байцы украінскага «Беркута». Паразы на украінскім фронте і няздольнасць дапамагчы хаўруснікам. Як Расія слабее на нашых вачах. Памяць у горадзе сумна вядомым ва ўсім свеце. У Бучы выстава пра беларускіх палітвязняў. Это все люди, про яких мы ведаем, яких мы ведаем імёны, ведаем, дзе яны знаходзяцца і можам хоць нешта пра іх казаць, напрыклад, там артыкул, па якому яго затрымалі, гэтак далей. Але зразумела, што гэта далёка не ўсе людзі, якія затрыманы па гэтай справе, таму што дуже шмат людзей, пра якіх мы даведваемся толькі постфактум падчас судоў, калі іх уже асудзілі, таму што на судах, на раскладах з'яўляюцца імёны, артыкул тады становіцца зразумела, што гэты чалавек быў затрыманы за гэтую справу. У Казахстане пачаўся 7-й кангрэс лідараў сусветных і традыцыйных канфесіяў. Ён праходзіць у сталіцы краіны Нур-Султане. З'езд прысвечаны праблемам сацыяльнага і духоўнага развіцця чалавецтва ў постпандэмійны перыяд. Таксама рэлігійныя лідары маюць абмеркаваць супрацьдзеянне тэрарызму і падтрыманне сацыяльнага статусу жанчын. На кангрэс прыбылі больш за 100 дэлегатаў амаль з 50 краінаў, сярод удзельнікаў папа рымскі Францішак. Сваю паездку ў Казахстан ён назваў пілігрымкай дзеля міру і дыялогу. Раней ён заяўляў, што спадзяецца сустрэцца ў Казахстане з патрыярхам Кірылам, які ачольвае расійскую праваслаўную царкву. Аднак кіраўнік РПЦ адмовіўся браць удзел у кангрэсе. З намі на сувязі ксёндз Вячаслаў Барок. Ойча, вітаю вас. І адразу пытанне. На вашую думку, чаму маскоўскі патрыярх Кірыл не прыехаў на кангрэс, дзе ёсць папа Францішак? Ну, на маю думку, патрыарх Кірыл разумее, што ён прабывае зараз у пэўнай ізаляцыі. На жаль, гэта не тая асоба, з которой хацелі б сустракацца іншыя рэлігійныя дзеячы. Я хацеў бы прыгадаць, напрыклад, выказыванне прэфекта Дэкастэры з праяння хрысціянскага адзінства кардынала Курта Коха, які, між іншым, яшчэ ў весну гэтага года напередадні таго візіта, які таго спаткання, што планавалася адбыцца ў Єрусалімі патрыарха маскоўскага з папам Францішкам, вось тады гэты высокі іерарх сказаў, што такое спатканне было б непажадана, таму што ну, праз такое спатканне высокі аўтарытэт папы мог бы проста сапсавацца. Вось, ён перасцерагаў, што не, ну, магчыма, што недобра было б. Ну і магчыма, што пасля таго, як усё ж такі сам гэты кардынал сказаў, што патрыарх Кірыл прапаведуе ерась, тады калі ён апраўдывае агрэсіўную вайну Расіі, канешне, вось спатканне і ў Казахстане было пад вялікім пытаннем, ну і магчыма, патрыарх Кірыл, разумеючы, што з ім не хочуць сустракацца, сам першы адмовіўся паехаць на гэтую сустрэчу. Падчас з'езду лідараў сусветных і традыцыйных рэлігіяў у казахстанскім Нур-Султане папа Францішак выступіў з заявай, у якой чарговы раз заклікаў да мірнага развязання канфліктаў. Давайце паслухаем, а потым вернемся да абмеркавання. Dio e pace.
Бог ёсць мир, и он завсёды ведзе нас цяжыную миру, а не войны. Давайте возьмем на себе абавязак яшчэ актыўней настойваць на неабходнасці развязаць канфлікты не няпэўнымі сродкамі силы, зброя и пагрозамі, а адзіным сродкам дабраславёным небам и годным чалавека, сустрэчай, дыялогам и цярплівымі перамовамі. Разом с тем, папа Францишек открыто не назвал, кто ж развязал войну в Украине. Не раз сустракается понтифик с критикой, передусім с боку украинских католиков, яких там налишивается каля 5 миллионов верников. Ці вось такие агульные фразы, отче, сприяюсь, на вашу думку, все ж таки, выявлению правды, коли, ну так, агульно закликать до миру? Ну, правда, она однозначная, когда мы хотим казать, выбудовывать нарратив правды, то повинны казать так, так, не, не. И вот это мова соправдных пасторов. Но, али, на жаль, когда и гучать фразы, выказывания такие обтекаемые, когда лавируются, то тады гэта ўжо наратыў палітыкаў. І, ну, і насамрэч, у гэтай, з аднаго боку, добрай прамове папы Францішка, дзе ён заклікаў да міру і ўзгадаў пра вайну, якая пачалася ва Украіне як трагедыя, і казаў пра свабоду, як жа важна свабода ў развіцці грамадства, про демократизацию, казал так само, что это так само добрая справа. Вось, а с іншого боку, вось у этой промове не хапає конкретики. Не прогучало так само з вусну папы Францішка, калі гэта трагедия почалася, калі война почалася, ці яна почалася у 22-м годзе, ці да, ўсё ж таки почалася 8 гадоў таму назад. Гэта вельмі важны этот момант. Чаму? Таму што калі мы абмінаем гэтыя, ну, балючыя праблемы, калі не хочам назваць чорнае-чорнае, а белым-белым, то тады, канешне, мы яшчэ далёкія ад праўды, ад дарогі праўды. А калі кажам пра мір, то мы павінны памятаць, што толькі дарога праўды вядзе на дарогу міру. Мір не збудуеш таким чином, что будешь лавировать, будешь казать, ну, все добрые, все давайте покаемся. Нет, треба насамрэч казать, что хтось есть агрессор, а хтось есть ахвяра. Трагедия почалася, калі яна почалася. И что треба зрабіць, каб закончилась трагедия? Казахстанские католики мают приемность все ж таки побачить особисто бископа Риму, то есть, что он наведывает их на Украину, меж тем ведом, что в Беларуси, где католики складывают приблизно 12% от усіх верников, за все годы незалежности папа Римский не возен так и не приехал. Ойча, у чим все ж таки тут причина, чому, например, у Казахстан, где проживает относно не шмат католиков, папа змог прыехаць, а ў Беларусь, на вялікі жаль, дагэтуль пантыфік, ну, не прыйшоў. На постсавецкіх прасторах у розных краінах папа Францішак уже бываў, і не папы бывалі, прабачце. І не раз, напрыклад, у Азербайджане таксама папа Францішак быў, там усяго толькі адзін ёсць касцёл і зусім небагата католиков, но але разом с тем был. А тому я не думаю, что колькость отсотков католиков у громадстве аккурат ее с тем показальником, ци може папа быть у этой краине, ци не. Вось. Но у нас в Беларуси достаткова багато католиков. А тому, хоть и католики не есть большостью, але все ж таки на сам реч, ну, логично было б, как реализовалось право верующих сустрэцца со сваім духовным лідарам. Добрае пытанне, чаму гэтага няма? У нас вельмі доўга гаварылася аб тым, што галоўнай праблемай ёсць акурат тое, што Беларусь гэта кананічная тэрыторыя рускай праваслаўнай царквы. І вось гэта, ну, справа ўжо палітычная, таму што кананічная тэрыторыя, гэта ўсё ж такі тэрмін, ён надуманы. Гэта не ёсць багаслоўскі тэрмін, хоць яго і ўжываюць багасловы рускай праваслаўнай царквы, але стасуюць яго вельмі так адносна. З аднаго боку кажуць, што іншыя рэлігійныя
организации не имеют права действовать на их территории, Россия, Беларусь, а с другого боку, они дают себе право заниматься миссионерством, например, в Украинах Европы. И тут ну, логики нема ніякої. Вось, ну, але гэты термін, ён використовується акурат тільки для того, каб абмежаваць правы веруючых іншых конфесій. Гэта одна проблема. Ну, а іншая проблема ўсё ж таки так само і тое, што ў Беларусі, ну, вось апошні десятки гадоў, ну, насамрэч чыніцца без законі, ну, і можа добра, што ў дадзенай сітуацыі папа ніводзін з папаў не прыязджае ў Беларусь, каб не бласлаўляць тыя беззаконні, якія адбываюцца. Калі кажам пра нашу Украіну, то акурат роўна год таму, 14 верасня 2021 года, на свята ўзвіжання Святога Крыжа, папа Францішак прызначыў Юзефа Станеўскага мітрапалітам Менска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Кананічная заняття пасады адбылося крыху пазней, 23 кастрычніка. Арцыбіскуп Юзеф Станеўскі пачаў выконваць абавязкі мітрапаліта ў 52 гады. Ён нарадзіўся ў вёсцы Занявічы пад Гораднёй. Пасля школы вывучаў вайскова-тэхнічную справу, аслужыў у войску. Затым паступіў у Гразенскую каталіцкую духоўную семінарыю, а навуковую ступень атрымаў у польскім Любліне. У розныя гады быў святаром у Ваўкавыску, рэктарам семінарыі ў Гораднёй, суддзём у касцёльным судзе. А ў жніўні 2020 года Юзеф Станеўскі заклікаў казаць праўду і перамагаць зло добром. Падпісаў таксама публічную заяву, каб арцыбіскупа Тадэуша Кандрусевіча пусцілі ў Беларусь. А праз 4 месяцы ён жа на сваёй машыне забраў арцыбіскупа Кандрусевіча з мяжы, калі таму нарэшце дазволілі вярнуцца на радзіму. Прэсавы сакратар беларускай каталіцкай царквы ксёндз Юрый Санько назваў Юзефа Станеўскага святаром з нашай зямлі. Ой, яшчэ хацеў таксама запытаць вось пра год арцыбіскупа, вось менавіта на годнасці мітрапаліта, як вы ацэньваеце, што цяпер адбываецца з касцёлам у Менска-Магілёўскай архідыяцэзіі ў прыватнасці, ды бадай на ўсёй тэрыторыі Беларусі. Не просты час зараз зусім дзеля таго, каб касцёлу свабодна прапаведаваць слова Божае. Вось, ну і можна заўважыць, што ўлада ў Беларусі патиху імкнецца добиваться свайго і касцёл трактаваць інструментальна, выкарыстоўваць яго дзеля таго, каб асягаць свае палітычныя мэты, ахвоча запрашаюць святароў на пэўныя падзеі, дзе можна прадэманстрыраваць лаяльнасць касцёла да палітычнай улады. І ўсё гэта гаворыць аб тым, што насамрэч касцёл цягам гэтага году ён терпіць велізарнейшую прэсію і зыходзіць, я б сказаў бы так, у катакомбы. Касцёл настолькі ёсць пераследаваны, што можна параўноўваць да першых стагоддзяў хрысціянства, калі ну, у катакомбах можаш дзейнічаць. Хоць дазваляецца сёння, каб касцёл займаўся абрадавасцю, не забараняецца хрысціць, не забараняецца штосьці асвяціць, не забараняецца нейкі крыж паставіць, абрадавасць можа быць. Але касцёлу не дазваляецца прапаведаваць слова Божае, не дазваляецца выказваць свае меркаванні, свае думкі. І аргументам на гэтую тэзу можа быць тое, што насамрэч мы сёння не пачуем ні біскупаў, ні святароў у сродках масавай інфармацыі. Ні на Белсайце, ні на водным іншым сайце іх нема. Чаму? Таму што кожны разумее, што свабоды рэлігіі, свабоды слова нема. Ксёндз Вячаслаў, дзякую вялікія за гэтую размову. Цешымся, што ёсць магчымасць адкрыта і без цэнзуры гаварыць пра пытанне маральнасці з вамі на нашым канале. Мы ж спадарства працягваем студыю Белсат з іншымі тэмамі. Паводле Міністэрства абароны Арменіі, азербайджанскія войскі абстралялі горад з артылерыі і мінамётаў і буйнакалібернай стралковай зброі.
Абвастрэнне канфлікту паміж краінамі пачалося пазаўчора ўвечары. Паведамлялася, што азербайджанская армія атакавала тэрыторыю Арменіі. У Баку заявілі, што абстрэлы – гэта адказ на правакацыі з армянскага боку. Ерэван звярнуўся па дапамогу да арганізацыі дамовы пра калектыўную бяспеку, куды ўваходзіць Арменія. АДКБ пакуль паабяцала накіраваць у Арменію толькі місію для ацэнкі сітуацыі. Тым часам прэзідэнт ЗША Джо Байден узяў удзел у праймерыс з папярэдніх выбарах, якія маюць на мэце вызначыць кандыдата на прэзідэнцтва ад палітычнай партыі. Пасля галасавання амерыканскі лідар сцісла адказаў на пытанне журналістаў, ці надышоў пераломны момант у вайне Украіны супраць Расіі. На гэтае пытанне немагчыма даць адказ. Цяжка сказаць. Відавочна, што ўкраінцы дасягнулі прыкметных поспехаў, але я думаю, што гэта будзе цягнуцца яшчэ доўга. А старшыня Еўрапейскай камісіі Урзуля фон дер Ляйен выступіла са шматгадовым штогадовым зваротам да Еўрапейскага парламенту. Высокая еўрапейская чыноўніца накіроўваецца ў Кіеў і абвесціла пра пачатак перамоваў аб адмене роўмінгу ва ўкраіне з дзяржавамі Еўрапейскага звязу. Яна падкрэсліла, што Еўразвяз будзе і надалей падтрымліваць Украіну, а таксама абвінаваціла Уладзіміра Пуціна ў развязанні энергетычнай і эканамічнай вайны супраць Еўропы. It is about autocracy. Гэта змаганне аўтакратыі супраць дэмакратыі. І я ўпэўненая, што пры дастатковай смеласці і дастатковай салідарнасці Пуцін зазнае паразу, а Украіна і Еўропа перамогуць. Салідарнасць Еўропы з Украінай застанецца непахісною. З першага дня Еўропа стаіць на баку Украіны, дапамагаючы зброяй, грашыма, гасцінным прыёмам бежанцаў і самымі жорсткімі санкцыямі, якія толькі бачыў свет. Расійскае войска дастае мікрасхемы з пасудамыйных машынаў і лядоўняў, каб адрамантаваць сваё абсталяванне, бо ў іх болей няма паўправаднікоў. Расійская прамысловасць зруйнаваная. Вось цана за шлях смерці і знішчэння для Расіі і Пуціна. І я хачу выразна заявіць, санкцыі нікуды не знікнуць. Надышоў час для рашучасці, а не для ўлагоджвання. Старшыня Еўракамісіі Урзуля фон дер Ляйен ды іншыя афіцыйныя асобы Еўразвязу сёння з'явіліся на паседжанні ў адзенні жоўтага і блакітнага колераў у падтрымку Кіева. На сустрэчы прысутнічала і першая леді Украіны Алена Зеленская. Да нашага эфіру далучаецца Яўген Красулін, эксперт у нееўрапейскіх цывілізацыях, палітолог, кандыдат гістарычных навук. Спадар Яўген, вітаю вас. Вечар добры. Яшчэ адзін канфлікт, гэтым разам Азербайджан атакуе армянскую тэрыторыю, прытым гаворка ідзе не пра Нагорны Карабах, які вызнаны міжнароднай супольнасцю міжнародным правам як тэрыторыю Азербайджану, але непасрэдна пра тэрыторыю Арменіі. Чаму вось Расія, якая, здавалася б, столькі дзесяцігоддзяў на афіцыйным узроўні была хаўруснічай Арменіі, цяпер не змагла дапамагчы сваёй саюзніцы на Каўказе, не засцерагла вось ад гэтай вайны? Ну, пытанне, власна кажучы, можа не зусім слушна пастаўлена. Бо калі прыгадаць недаўнае мінулае, мы пабачым, што аналагічныя сітуацыі адбываліся ўжо не аднойчы. Прыгадаем нават гэтую 44-дзённую вайну 20-го году, восені 20-го году. Тада ж Расія таксама не здолела прыйсці на дапамогу. Практычна аналагічная цяперашняя сітуацыя ўзнікла ў траўні 21-го году. Тады таксама азербайджанскія войскі парушалі межы Арменіі, і Пашынян таксама вельмі актыўна там жэстыкуляваў, апеляваў да Расіі, крычаў, што трэба задзейсніць АДКБ, а выніку было нуль. Ну, власна кажучы, тады гэта ўсё суцішылася, ўсё супакоілася, хутчэй за ўсё і цяпер гэта ўсё супакоіцца. І, власна кажучы, гэта кажа пра тое, што Расія, зразумела, не можа болей выконваць вось гэтую сваю ролю спонсара міра на Каўказе, і тое, што адбываецца з расійскімі войскамі ў Украіне,
Гэта не, скажем, нешта нечаканае, а тое, што даўно ўжо выспявала і што на што той жа, напрыклад, Азербайджан разлічваў, калі пачынаў сваю кампанію ў восені 20-го году. Ужо тады Расія атрымала моцную пстрычку па носе і нягледзячы на тое, што ёй дазволілі, ну як кажуць, як любіць казаць, захаваць твар, быць, скажам, намінальным спонсарам мірнага працэсу, нават увесці сваіх падтрымальнікаў міру на Нагорны Карабах, было відавочным, што яна гэтую ролю выконваць не можа. І вельмі такія упэўненыя, энергічныя заявы турэцкага боку, што мы цалкам падтрымліваем пазіцыю Азербайджана, цалкам стаем на ягоным баку, без усялякай апеляцыі да Расіі. Паказвае, што на Каўказе змяняецца вось гэты самы спонсар стабільнасці, міру і, скажам так, не пачатку баявых дзеянняў. Ці можна падсумаваць гэта такімі словамі, што Украіна, па сутнасці, паставіла цяпер Расію на калені і паказвае, што Масква не здольная захаваць свой моцны ўплыў нават у тых рэгіёнах, якія яна сама называла блізкім замежжам? Ну, я б казаў, што Расія ўпарта імкнулася да такой сітуацыі. Украіна, яна дапамагла ёй праявіцца з большай відавочнасцю. Тое, што Расія замест таго, каб ісці наперад, там, займацца тэхналогіямі, развіццём эканомікі, яна занялася будаўніцтвам светлай мінулай, светлай мінуўшчыны, там, не ведаю, СССР 02, ці Расійская імперія новая. І ў выніку яна апынулася там, дзе яна апынулася. Вось канфлікт 20-го года цудоўна прадэманстраваў гэта. Маю на ўвазе паміж Арменіяй і Азербайджанам. Калі з аднаго боку з азербайджанскага перадавыя ваенныя тэхналогіі, а з армянскага боку вось гэта старое расійскае слэш савецкае ўзбраенне. Ну і вось сутыкнуліся дзве канцэпцыі развіцця. Адна накіравана ў будучыню, адна накіравана ў мінулае. Расія, як накіравана ў мінулае, яна не можа быць ні спонсарам міру на Каўказе, ні спонсарам міру ў Цэнтральнай Азіі. І вось саміт краін Шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва, які заўтра пачнецца ў Узбекістане, я думаю, там Расія атрымае шмат непрыемных момантаў. Заходнія краіны, цывілізаваная, дэмакратычная частка з іх аб'яднаная ў НАТО. Гэта вайскова-абарончы хаўрус. Таксама ёсць вось нібыта, паводле назвы, падобны хаўрус АДКБ на постсавецкай прасторы. Частка былых савецкіх рэспублік падпісалі гэтае пагадненне. Арменія з'яўляецца сябрам АДКБ. Аднак хаўруснікі яе не бароняць, затое ў Казахстан. Зрэшты, і армяне, і іншыя краіны свае кантынгенты накіравалі, калі былі там пратэсты ў студзені. Ці ёсць уволі сэнс існавання такой арганізацыі, і што яна сябе ўяўляе, калі яна не можа, ну, па сутнасці, выканаць свае статутныя мэты? Ну, як я ўжо казаў, яна і раней не магла гэта выканаць, бо ў траўні 21-го году Пашынян апеляваў да АДКБ, што дапамажыце, чацвёрты артыкул. Не, ніякай рэакцыі не было. І нават цяпер, вось, калі Пашынян кажа, што вось АДКБ, калі ласка, задзейсніце свой патэнцыял, свае рэсурсы, ён адразу агаворваецца. Гэта не абавязкова можа быць ваенная нейкая дапамога. Бо ён цудоўна разумее, што на ваенную дапамогу ён разлічваць не можа. Бо калі паглядзець на пазіцыі краін АДКБ па армяна-азербайджанскаму канфлікту, там большасць прытрымліваецца азербайджанскага боку. Той жа Узбекістан даўно абвяшчаў вуснамі афіцыйных прадстаўнікоў, што ён падтрымлівае цэласнасць тэрытарыяльную Азербайджана. Беларусь, выбачаюсь, я думаю, шмат хто памятае, як пастаўлялася зброя ваенная Азербайджану. Такім чынам, АДКБ гэта была хутчэй не рэальная ваенная абарончая арганізацыя, эфектыўная. Гэта быў хутчэй палітычны такі маніфест. Маніфест з боку Масквы, што вось, маўляў, я працягваю кантраляваць сітуацыю на постсавецкай прасторы, я працягваю заставацца нейкім цэнтрам прыцягнення для пэўных краін.
Вось цяпер якраз тыя падзеі, якія адбываюцца і на Каўказе, і ў Цэнтральнай Азіі, і, канечне, у першую чаргу ў Украіне, яны паказваюць, што гэты маніфест ўжо нікога не чапляе, і, уласна кажучы, ён ўжо мусіць адыходзіць кудысьці. У небыццё. Спадарваю, літаральна, літаральна адна хвілінка. Ці вось гэтая ўся сітуацыя, гэта ёсць прадвеснем вакна магчымасцяў для Беларусі, калі Расія будзе слабець, што і мы зможам вызваліць сваю краіну, калі можна коротка? Ну, безумоўна, так. Калі будзе аслабляцца пазіцыя Расіі, но тут вельмі істотна яшчэ пераканаць увесь астатні свет, што, і ў першую чаргу заходніх партнэраў, што Беларусь гэта неадымальная частка Европы і без Беларусі надзейнай сістэмы бяспекі па меншай меры ў ўсходняй Еўропе пабудаваць будзе немагчыма. Калі гэта адбываецца, безумоўна. Дзякую вам вялікі, што далучыліся да нашага эфіру. З намі на сувязі быў Яўген Красулін, адмысловец у неєўрапейскіх цывілізацыях, кандыдат гістарычных навук, палітолог. Тым часам, спадарства, улады ў Беларусі анансавалі амністыю, пад якую маюць трапіць прынамсі 8 тысячаў вязняў. Вызваленне прымеркаванае да 17 верасня, так званага новага дня народнага адзінства. А гэта ўжо ў суботу. Праект закону аб амністыі ў Беларусі быў апублікаваны ў інтэрнэце. Яго рыхтаваў яшчэ летась Юрый Воскресенскі, бізнэсовец і былы каардынатар штабу Віктара Бабарыкі. У праекце ёсць прапанова вызваліць усіх асуджаных ці абвінавачаных паводле артыкулаў 293 і 342 крымінальнага кодэксу, паводле якіх пераважна праводзіліся масавыя рэпрэсіі пасля апошніх гэтак званых прэзідэнцкіх выбараў. Тэкст праекту закону аб амністыі сфармуляваны так, што дае магчымасць вызваляць ці не вызваляць людзей адвольна на жаданне паўнамоцнай асобы, а гэта значыць, што начальнікі калоніяў, следчыя і пракуроры змогуць разглядаць справы амніставаных як захочуць. І любое рашэнне аб вызваленні будзе палітычным. Трэба разумець таксама, што на палітвязняў без разбору накладваюць шмат розных спагнанняў. Праз гэта яны фармальна не падпадаюць пад амністыю ў фармулёўках гэтага праекту. Да таго ж, артыкулы распальвання варожасці, абразы прэзідэнта і падобныя ў праекце зусім не згадваюцца. Дадам, што гэта толькі праект, а таксама няма пэўнасці, што да яго сапраўднасці. Гарадзенскі абласны суд агучыў вырак у справе Дзяніса Івашына. Палітвязня журналіста прызналі вінаватым у, цытата, «здразе дзяржаве». Суд праходзіў у закрытым рэжыме, таму дэталяў вядома няшмат. Раней КДБ заяўляў, што Івашын супрацоўнічаў з украінскай выведкай. Затрымалі журналіста летась у красавіку. 13 гадоў і 1 месяц калоніі ўзмоцненага рэжыму такое пакаранне прызначыў гэтак званы суд. Пра гэта паведамілі праўладныя тэлеграм-каналы. Таксама Дзянісу Івашыну прысудзілі вялікі штраф і маральную кампенсацыю 9, цытата, пацярпелым. Хто яны, невядома. Агулам асуджаны журналіст мае выплаціць амаль 23 тысячы беларускіх рублёў ці больш за 9 тысячаў долараў у эквіваленце. Дзяніс Івашын вядомы сваімі расследаваннямі. Ён пісаў пра ўплыў гэтак званага рускага міра на Беларусь, таксама пра скандальную забудову ў курапатах і пра тое, як былых украінскіх беркутаўцаў прымалі на службу беларускія сілавыя структуры пасля таго, як яны ўцякалі з Украіны, дзе ўласна расследуюцца іхныя злачынствы, у прыватнасці расстрэл удзельнікаў рэвалюцыі годнасці. Ужо зараз да нас далучаецца Вольга Івашына, жонка асуджанага Дзяніса Івашына. Вольга, вітаю вас у гэты сумны дзень. Калі ласка, прыміце словы падтрымання ад мяне і ад усёй нашай рэдакцыі. І хацеў бы адразу адзначыць вашую мужнасць. Ведаю, што вось на працягу больш як года, як Дзяніса затрымалі, вы штодня пішаце допіс падтрымання Дзяніса. Вось, мне здаецца, што нават цэлую кнігу можна з гэтых нататак сабраць. Скажыце, калі ласка, як вы ў гэтай, здавалася б, вельмі цяжкой безнадзейнай сітуацыі знаходзіце сілы? Ну, сілы толькі ў тым, што мы ведаем, што за Дзенісам праўда, што ён нічым не вінаваты і што здраднікамі з'яўляюцца хутчэй за ўсё тыя, хто яго, так бы мовіць, асудзілі сёння. Чаму яны так вось уз'еліся на Дзяніса 13 гадоў і месяц зняволення, проста нейкі сталінскі вырак, пры тым, што ведаем, што нават пры сталінізме не заўсёды такія выракі былі нават адносна людзей некага такога гвалтоўнага дзеяння, які, напрыклад, збралі зброю, а тут зброя журналіста гэта слова, і ён абсалютна адважна і сумленна рабіў сваю працу і, ну, проста такі драконаўскі вырак.
Ну, бо інформація – гэта сапраўды зброя. І хто ёй валодае, той валодае светам. Мы ведаем пра гэта. Ну, можна сказаць, што гэта была помста абсалютна адназначна Дзенісу за ягонае расследаванне, за тое, што ён піша праўду, заўсёды піша праўду. Ну, я стараюсь, конечно, так само гэта рабіць цяпер. Ну, якбы мы не чакалі іншага, то бок ад самага пачатку было зразумела, што паскольку камітэт дзяржбяспекі так званы, яго захапіў палон, то значыць будуць нешта там маляваць феерычнае. Ну, феерычнае ў іх у выніку атрымалася. Здрада нейкай невядомай дзяржаве, таму што, ну, якбы прысягу Дзеніс, канешне ж, ніякай дзяржаве не даваў. Апроч, можа быць, БНР. Максімальны тэрмін, які прадугледжваўся гэтымі інкрымінаванымі яму артыкуламі, быў 15 год. Ну, мы, в прынцыпе, думалі, што будзе вось гэты тэрмін. Іншага не чакалі. Спадарня Вольга, скажыце, калі ласка, мы ведаем, што спадара Дзяніса не раз кідалі ў карцар, таксама абмяжоўвалі права на перапіску з ім. Ці вы ўвогуле маеце хоць нейкую магчымасць падтрымліваць сувязь з вашым мужам цяпер? Ці хоць нейкія таксама дэталі з гэтага закрытага суда, ну, ўласна, вам як жонцы паведамлялі? Не, конечно, мне нічога не паведамлялі, паскольку адзіны чалавек, які там быў на баку Дзеніса, знаходзіцца пад падпіскай пра неразгалошванне, нічога не мог сказаць і не казаў натуральна. Але, ну, з таго, што мы, так бы мовіць, ведаем, вось, з таго, што маці Дзеніса сёння прысутнічала вось падчас абвяшчэння гэтай вось паперкі, так званы прысуд. Яна заўважыла досыць цікавая сітуацыя, што вось гэты Валер Рамановскі, які зачытваў гэту паперку, стараўся так прыхаваць прозвішчы вось гэтых пацярпелых, ну, паскольку маглі ж прысутнічаць іншыя людзі на гэтым абвяшчэнні. Ну, гэта смешна, таму што вось 9 чалавек, які там пацярпелыя, яны все в артыкуле Дзеніса пералічаны. Ну, навошта вы хаваеце тое, што і так вядома. Скажыце, калі ласка, Дзянісу прысудзілі 13 гадоў і 1 месяц, і таксама, як вы слушна заўважылі, яшчэ гэту нейкую так званую маральную кампенсацыю так званым пацярпелым. Уласна, ўвогуле, якая была матывацыя ў суддзі? За што грошы гэтым карнікам мусіць Дзяніс аддаць? Я не ведаю. Гэта трэба спытаць у Рамановскага, грамадзяніна Рамановскага. Ну, в прынцыпе, я думаю, што хутка ўжо спытаем яго і ўсіх, хто ўдзельнічаў у гэтым злачынстве супраць Дзеніса. Спадарня Вольга. Ну, я складана сказаць, я не ведаю ніякай логікі. Вялікі вам дзякуй, што вось знайшлі сілы, каб выйсці цяпер да нас у эфір, нягледзячы на гэтую страшную навіну. Трымайцеся, калі ласка, зычым вам яшчэ раз вытрымкі. Вольга Івашына, жонка палітвязня, журналіста нашага калегі Дзяніса Івашына, была з намі на сувязі. Мы ж працягваем тэму беларускіх палітвязняў. Выстава «Колеры беларускай рэвалюцыі» адкрылася ў публічнай бібліятэцы ва ўкраінскім горадзе Буча. Дагэтуль экспазіцыю можна было наведаць толькі ў Львове. Выстава «Колеры беларускай рэвалюцыі» распавядае пра беларускіх зняволеных партызанаў, тым ліку тых, чыё жыццё і лёс цесна звязаныя з Украінай. Там шмат партрэтаў і фотаздымкаў. Гэта журналісты, якія асвятлялі падзеі ва Ўкраіне, удзельнікі акцыі супраць вайны, а таксама беларускія добраахвотнікі, якія змагаліся і загінулі за незалежнасць Украіны, пачынаючы з 2014 года. Арганізатаркі выставы – тры беларускі. Праваабаронца Анісія Казлюк, Настасія Долюшка і медыаэкспертка Аліна Рудзіна. Друкаваць фатаграфіі дапамагла грамадская ініцыятыва Free Belarus Center. Выстава ў Бучанскай бібліятэцы будзе адкрытая да 20 верасня ўключна. Уваход бясплатны. Першапачатковая ідэя выставы ў Бучы распавесці толькі пра палізняволеных украінцаў, кінутых за краты ў Беларусі. Але стала зразумела, што трэба паказаць беларускі супраціў, які быў распачаты ў 2020 годзе, і тое, што ён працягваецца.
Але цяпер накіраваны не толькі супраць непасрэдна дыктатуры Беларусі, але і супраць вайны. Так растлумачыла адна з арганізатарак выставы праваабаронца Анісія Казлюк. Вось гэтая частка экспазіцыі яна пра беларускіх палітвязняў, якія партызанілі ў Беларусі, гэта людзі, якія палілі рэлейныя шкафы, псавалі абсталяванне на чыгункі, перадавалі дадзеныя пра перасоўванне ваеннай тэхнікі і таксама дапамагалі ЗСУ сваімі звесткамі. Хтосьці фатаграфаваў, здымаў відэа, нехта прысылаў каардынаты дадзеныя і гэтак далей. Хтосьці проста пісаў у сацыяльных сетках пра гэта ўсё, выкладаў фотаздымкі ў сацыяльныя сеткі. І нехта з іх намагаўся патрапіць у полк Кастуся Каліноўскага. Асноўная мэта выставы ў праяве салідарнасці. Мы рабілі яе для таго, каб украінцы даведаліся пра беларускіх палітвязняў і змаглі напісаць ім лісты. Таму ў нас кожны раз ёсць паштоўкі. Гэта паштоўкі з выявамі Менску. Тут ёсць інструкцыя пра тое, як можна напісаць палітвязню ліст. Тут ёсць сервісы, праз якія можна зрабіць гэта онлайн, калі няма словаў зараз. І скрынка, і таму кожны раз пасля выставы мы збіраем гэтыя лісты, перадаем іх акольнымі пуцямі ў Беларусі, ўжо ў Беларусі яны дасылаюцца да сваіх адрэсатаў. А з намі на сувязі суарганізатарка выставы ў Бучы, спадарня Настасія Доль. Спадарня Настасія, вітаю вас. Добрый дзень. Скажыце, калі ласка, вось Буча, гэта сумна вядомы цяпер горад, бадай, ва ўсім свеце. Памятаем, як ён быў пад расійскай акупацыяй, якія былі наступствы, сотні закатаваных жыхароў. І гэта горад, дзе сапраўды вельмі шмат болю такога ўласнага. Як вось удалося арганізаваць выставу і паказаць таксама беларускі боль і тое, што адбываецца ў Беларусі пры рэжыме Лукашэнкі? Насамрэч, гэта выстава ўжо не першая, гэта другая. Першая была ў Львове, і я сама жыву ў Ірпіні. Ірпінь – гэта біля Бучы, таму мы вырашылі паспрабаваць проста адчуць рэакцыю, якая будзе. Мы зрабілі выставу ў памяшканні публічнай бібліятэкі. Гэта памяшканне адносіцца да Бучанскай міськай рады. Ось, і такая першая задача была проста падзівіцца на рэакцыю, як на нас адрэагуюць. Але Бучанская рада адрэагавала дастаткова па-сяброўскі. Ось, і яны з співчуццям, з таким сумам адносяцца да таго, што відбываецца ў Беларусі. І тому з радасцю, так мовіць, з радасцю пагадзіліся нам аддаць памяшканне для правядзення гэтага івэнту. А скажыце, калі ласка, ці вы, можа, чулі асабіста нейкія рэакцыі тых, хто наведвае гэтую выставу, супрацоўнікаў бібліятэкі, жыхароў горада Буча, ці іх уражвалі таксама гісторыі, і ці яны былі здзіўленыя, што вось менавіта ў Беларусі столькі рэпрэсіяў, і ёсць людзі, якія таксама змагаюцца як за свабоду Беларусі, так і Украіны за гэта цярпяць? Так, першая рэакцыя, гэта была такая рэакцыя співчуцця, ведаеце. Калі яны дазнаюцца пра гэтыя тэрміны, якія даюць беларусам, то я бачу ў іх вачах такое здзіўленне на тое, што сягодня ўсё гэта магчыма, і што беларусы нават такіх умовах штосьці яшчэ спробуюць рабіць, калі нават за репост антиваеннага запісу даюць 6,5 гадоў. Ось, але насправді в місцевих локальних чатах були інші реакції, це було непозбіжно. Хтось запитував організатора, так от вольне питання було, хто, як це ми намагаємося робити такі заходи, такі івенти у менавіту Бучі, коли з Білорусі сюди прийшли війська. Ось, але така натуральна справді дискусія, вона була в онлайн-форматі. Збольшого, от таким в офлайн, люди нам виказували підтримку і дякували за те, що ми це робимо і розповідаємо в Україні українцям про те, що справді відбувається в Білорусі. Згадалі ви про терміни, і справді Дзяніс Івашын отримав сьогодні 13 годів і 1 місяць колонії узмоцненого режиму. Ведаємо так само, що він так само шмат, як то кажуть, своєю журналістською діяльністю сприяв тому, каб і білорусам показати, що відбувається в Україні у сувязі з російською агресією ще 1-14 году. Але ось на те, на що я особисто звернув увагу, коли бачу кадр з вашої вистави, що там є і білоруси, які загинули на фронті, а у тому ліку і є Вітольд Ашурак, політв'язень, якому
не далі нават дасядзець ягоны тэрмін, і ён проста быў, як кажуць ягоныя знаёмыя, з іхных словаў вынікае, што быў забіты ў калоніі, то бок беларусы таксама аддаюць жыццё, на жаль, за свабоду сваёй дзяржавы. Так, у нас ёсць асобная частка выставы, якая ўжо далучылася у Бучы, яе ще не было у Львові. Гэта беларусы, якія загінулі з 14-го года в Україні. Большая частка, гэта ўжо прыходзіцца на час 2022 года, загінулым жаўнерам палка Каліновскага, але ахоплівае з 14-го года. Спадарня Настасця, хацеў бы вас таксама запытаць, паколькі выстава праходзіць у Бучы, і мы памятаем і мае калегі, вось Алесь Баразенка і Дзяніс Дудзінскі таксама туды прыязджалі, бачылі, што там было ў весну пасля вызвалення гораду. Скажыце, калі ласка, як цяпер жыве горад, як вось жыхары праходзяць, можа, праз гэтую траўму, якую нанеслі ім расійскія акупанты, як аднаўляецца жыццё ў горадзе? Ведаеце, што аднаўляецца жыццё дастаткова хутка. Ірпень, Буча, яны пастаянна знаходзяцца ў стане ремонту, жужжат, шушат, штосьці будуецца, з'яўляецца нешта новае. Тут такі цікавы факт, што там вайсковы час у Бучы нават прыклалі дарогу новую. Ось, людзі жывуць, слышны дзіцячыя галасы. Ось, таму звычайна, што пейзажы зруйнаваных будынкаў такія сталі ўжо нормай для сённяшняй пеня і Бучы, але жыццё не спыняецца і нават з кожным днём тут становіцца все краще та краще. Спадарня Анастасія, дзякую вялікі вам за тое, што далучыліся да нашага эфіру. Дзякую вялікі таксама за такую важную выставу, за тое, што вам удалося гэта зрабіць у Бучы. З намі на сувязі была Анастасія Доль, суарганізатарка выставы пра беларускіх палітвязняў у падкіёўскай Бучы. Еўрадэпутаты патрабуюць увесці візавую забарону для вайскоўцаў і чыноўнікаў з Беларусі ды Расіі, а таксама для іхных сем'яў. Адпаведны зварот яны накіравалі вярхоўнаму прадстаўніку Еўразвязу ў замежных справах і палітыцы бяспекі Жузэпу Бурэлю, а таксама Яну Ліпаўскаму, міністру замежных справаў Чэхіі, якая цяпер старшынюе ў Еўразвязе. Пра ініцыятыву не пускаць у Еўропу расійскіх і беларускіх чыноўнікаў, вайскоўцаў ды іхных сваякоў распавёў еўрадэпутат ад Эстоніі Урмас Паэт. Ён лічыць, што нельга выдаваць турыстычных візаў такім асобам. Раней паведамлялася, што Латвія, Літва, Эстонія, Польшча, Чэхія, Славаччына, Данія, Бельгія і Нідэрланды перасталі прымаць ад расейцаў дакументы на афрамленне турыстычных візаў. Зрэшты, не ўсе краіны еўрапейскага звязу здолелі дамовіцца наконт гэтага абмежавання, таму на думку Урмаса Паэта, неабходна працягваць працу ў гэтым кірунку. А до нашага эфіру далучаецца Пятрас Аўштравічус, дэпутат Еўрапарламенту ад Літоўскай Рэспублікі. Пятрас, лавас вакарас, добры вечер, здравствуйте. Лавас вакарас, добры вечер. Скажите, пожалуйста, почему вы посчитали вот важным поднять этот вопрос о том, чтобы не пускать силовиков из Беларуси и России, чиновников, а также членов их семей? Знаете, мы рассуждали по этой теме, и наш аргумент есть такой, что режим Лукашенко, как это не взять, он все-таки на стороне Путина и участвует в этой агрессии против Украины. И если мы серьезно относимся значит, к превращению нашей визовой политики, как бы чуть-чуть сдерживая российских туристов и тех, кстати, лиц, которые замешаны в различных решениях, связанных с обороной и с агрессией и так далее. И это должно распространяться на режим Лукашенко. То есть те лица, которые заняты вот, принятием решений по поводу поддержки Кремля в этом случае, военные, и даже их семьи, их родные, они не должны иметь права разъезжать по Евросоюзу, потому что надо признать, что российская война против Украины – это российская война против Европы. Поэтому, если мы смотрим на это серьезно, понимаем, что происходит на самом деле, поэтому наше такое решение было. Мы заявили и представили свою позицию Еврокомиссии, Чехии.
Увидим, что будет. Но я думаю, что нам нельзя ни в коем случае как бы видеть белорусский режим в отдельности. Он состоит в этой агрессии, он делает большую ошибку и тем самым преступление, поэтому мы и написали такое письмо. Мы знаем, что в Беларуси на официальном уровне сейчас вот есть информация, что практически забирают паспорта у силовиков, то есть сам режим не хочет их выпускать в цивилизованный мир. В то же время вот ваш проект говорит о том, что и членов семей тоже не будут пускать в Евросоюз, если эти санкции все-таки примут. Кого конкретно? Это жен, это детей, родители? Есть ли какие-то критерии? Это, наверное, надо понимать как первый круг семьи, то есть это самые близкие родные, это жена или муж, соответственно, и, конечно, дети. Наверное, мы уже не говорим о там, дедушках или там, тетях или дядях. Я думаю, что этого хватило бы вполне, чтобы очень четко все-таки сказать свою позицию и определиться. И это имело бы определенный все-таки как бы эффект или влияние на поведение тех, которые тем или иным образом связаны с режимом Лукашенко. Поэтому мы так рассуждаем. Время от времени возникают скандалы, что то один одиозный пропагандист отдыхал где-то на территории Евросоюза, то другой какой-то человек, который пошел на коллаборацию с режимом, вот, например, Юрий Воскресенский, не так давно был на территории Польши замечен. Эти люди даже не особо стыдятся того, что вот они поддерживают Лукашенко, поддерживают войну против Украины агрессивную, и в то же время ездят отдыхать на Запад. Как быть с такими случаями? Как сделать так, чтобы эти санкции все-таки не были дырявыми, и таких скандалов не возникало, и эти люди не могли, извините за это слово, хорохориться, да, на европейских курортах? Да, это очень правильная позиция. Я полностью поддерживаю, что мы не можем смотреть через пальцы на ту ситуацию, которая вот вы привели определенные примеры. Но, знаете, все-таки за это время выдано огромное количество виз. Так в России и в Беларуси, и тем, которые одним или другим способом связаны с режимом и служат режимом, обеим режимам. А таких лиц очень много. И, наверное, российских граждан говоря, мы имеем больше, чем миллион и так далее. То есть они имеют эту визу. Они, наверное, даже в какой-то мере специально разъезжают и, наверное, по договорам демонстрируют такую позицию, что вот смотрите, вы тут над нами какие-то угрозы произносите, а мы делаем свое, то есть разъезжаем по свободной Европе. Но, конечно, плохое то, что вот эти шенгенские визы, они дополнительно не проверяются, кто имеет их. Потому что мы не можем смотреть на такой процесс вот как бы свободно и кому-то выданные визы раньше. Их надо проверять, и таких лиц не должно быть на стороне Шенгена. Господин евродепутат, мы вот сегодня получили официальный комментарий главного прессового секретаря Еврокомиссии относительно вот инициативы вашей и ваших коллег не выдавать туристических виз Евросоюза белорусским и российским военным чиновникам. Давайте вместе послушаем, потом вернемся к нашему разговору. Еврокомиссия або служба замежных дзеянняў Еўразвязу не мусіць каментаваць ініцыятываў асобных депутатаў Еўрапейскага парламенту. Шлях, якім прымаюцца рашэнні ў Еўрапейскім звязе, гэта калі міністры, у тым ліку міністры ўнутраных справаў і міністры замежных справаў краінаў чальцоў Еўразвязу, сустракаюцца і прымаюць падобныя рашэнні. Я магу толькі адзначыць, што ў якасці адказу на расейскую незаконную агрэсію ва ўкраіне Еўрапейскі звяз ужо зрабіў шэраг захадаў, улучна з візавымі санкцыямі, з забаронаю наведаць тэрыторыю ЕЗЭ, супраць шальцоў урадаў, вайскоўцаў із Расіі, з Беларусі, і вялікая колькасць гэтых асобаў ўжо ў спісах санкцыяў ЕЗЭ. І ніхто з іх ужо не мае права быць на тэрыторыі Еўразвязу. Краіны чальцы ЕЗЭ цяпер абмяркоўваюць далейшыя захады, як яшчэ ўскладніць атрыманне еўрапейскіх візаў для грамадзянаў Расіі, а таксама людзей, звязаных з расійскім і беларускім рэжымамі. Ну, как мы услышали, достаточно такая сложная процедура. Все-таки министры иностранных дел всех стран Европейского Союза тоже должны согласиться вот на такую инициативу. Господин депутат, хотел бы еще вот спросить, может быть, с другой стороны зайти. Мы много говорим о санкциях против пособников режима, против тех, кто везет
террор против белорусского народа. Но вот уже 2 года, как и активисты обращают тоже на это внимание, что все-таки со стороны Европейского Союза не хватает поддержки для политзаключенных и их семей. Да? То есть в стране нашей есть уже более 1642 человека. Вот Зенбай говорит, что столько у нас политзаключенных. Ну вот и часто люди, особенно те, которые вот в провинции, они вообще чувствуют себя заброшенными, что никто об них не помнит, что Евросоюз о них не помнит. Есть ли возможность пойти, может быть, другим путем и вот наказывая пособников режима, в то же время помогать тем, кто страдает от этого режима, например, какие-то оплачивать отпуска для этих людей на территории Евросоюза? Я должен сказать, что ваша позиция очень правильна, и мы не имеем никаких сомнений, что наша подмога и вообще наш подход к этим людям, которые пострадали, страдают, и они чувствуют, я бы сказал, определенные ограничения в Белоруссии, подход к ним должен быть совсем другим. И они должны получать визы, они должны получать нашу поддержку, всемирную поддержку. И тут не может быть никаких условий. Да, у нас есть партнеры, которые очень точно определяют этих людей, да, есть определенная проверка, но все-таки наша, я бы сказал, политическая солидарность и финансовая солидарность, она должна распространяться на семьи политзаключенных, на семьи тех, которые пострадали, а к таким, кстати, относятся, да, вы правы, больше, чем тысячи пострадавших, и поэтому я думаю, что все-таки понимание тех процессов, которые происходят в Беларуси, мы теперь чуть-чуть, я должен признаться, фокусируемся больше на Украине, но было бы, я бы сказал, ошибочно, да, не замечать те процессы, которые происходили и происходят в Беларуси. Поэтому мы должны наблюдать и помогать этим пострадавшим как только можем. Вот буквально сегодня наш журналист Денис Ивашин, вот наш коллега из другой редакции, политзаключенный, получил 13 лет лишения свободы только за то, что он в своих статьях выкрывал русский мир в Беларуси, вот такое плохое влияние. И в частности рассказал о том, что в белорусском ОМОНе служат бойцы Беркута. То есть те люди, которые стреляли в участников Майдана в Украине, их Лукашенко приютил, а потом они разгоняли протесты в Беларуси. Вот все-таки вот как пробиться с этой ужасной повесткой о репрессиях в Беларуси в европейские органы? Есть ли еще какой-то шанс, что все-таки будут не только карать пособников режима, о чем мы говорим, но и не забывать именно вот о людях, которые так дорого отдают за то, чтобы Беларусь была свободной? Да, я полностью поддерживаю вас, что режим Лукашенко, он себя ведет просто непропорционально. Я не знаю, чего он достигает такими, я бы сказал бы, ужасными методами, давая по 10 и больше лет. За что? Он, наверное, уже потерял ум вообще. То есть режим решил действовать на всю катушку, и он понимает, что он стоит около стены и обороняется чем можем, а это особенно брутальные методы. Но знаете, я бы сказал бы одну вещь. Мы еще заигрываемся с режимом Лукашенко. Я как-то не наблюдаю за таким интересом Евросоюза вводить дополнительные санкции Лукашенко. Я думаю, что это неизбежно должно происходить, потому что режим ведет себя неадекватно. Он полностью на поводке у Кремля. Как там не спорить, как там не размышлять об этом. Поэтому санкциями мы должны его душить дальше. Это неизбежно. И в том, тем самым помогать людям, которые страдают и пострадали, семьям, членам семей, как можно больше. Потому что все-таки мы должны смотреть на будущее. И если эти люди не получат поддержки моральной и другой, политической поддержки, консульской поддержки, это будет плохой урок им на будущее. Господин евродепутат, вот видим, что все-таки Россия слабеет, это видно в Украине, как украинцы освобождают свои территории все больше и больше,
И из Украины звучат такие голоса от экспертов, что вот сейчас у Лукашенко будто бы есть какой-то последний шанс, чтобы пойти на переговоры с собственным народом, сесть за стол с оппозицией, выпустить политзаключенных, ну и как-то вот смягчить для себя наказание. Скажите, пожалуйста, вот мы, белорусы, вообще не чувствуем, что Лукашенко как-то реагирует на эту ситуацию на фронте, на то, что Россия слабеет, потому что репрессии все больше и больше увеличиваются. Никаких сигналов для белорусского общества нет о смене политики. А если говорим вот о контактах с Западом, пробует ли режим в Минске как-то выйти на европейских чиновниках и над головами белорусов договориться о каких-то уступках для себя? Знаете, я время от времени слышу о каких-то попытках выйти на такие контакты. Я бы не сказал, что на контакты с Брюсселем, да, может быть, на контакты с определенными столицами. Я на это смотрю очень осторожно, я на это смотрю очень критически, потому что это была бы наша ошибка. Я знаю, что некоторые страны Евросоюза еще представлены на уровне послов в Минске. Я, кстати, не знаю, что они там делают, почему они там, да. Я очень критично отношусь к так называемой дипломатической деятельности этих стран в Белоруссии и даже некоторых других западных стран. Я думаю, что время делать выводы и признаться откровенно, на какой стороне все-таки эти страны, и не думать, и делать какие-то сепаратистические шаги в этом отношении. Поэтому, если такие попытки есть, я очень надеюсь, что они не принесут никакой пользы режиму Лукашенко, потому что те действия, которые будут усилять или продолжать вот эту деспирацию режима, они же просто, я не знаю, я не могу их объяснить себе. Вы говорите о том, что не понимаете, почему некоторые послы европейских государств все еще остаются в Минске, но нет ли здесь какого-то все-таки позитивного момента в том, что вот даже граждане Беларуси все-таки имеют возможность хоть как-то получить визу в Европейский Союз благодаря деятельности этих посольств, но и все же контакт какой-то остается, или вы считаете, что уже нет никакого смысла даже на таком минимальном дипломатическом уровне контактировать с представителями режима? Знаете, я должен объяснить себя. Я разделяю ваше мнение в том, что консульские отделения должны оставаться, да, они должны предоставлять вот эти возможности гражданам Белоруссии и особенно тем лицам, которых мы должны, оборонять и помогать. Это консульские отделения. Но дипломатическая, политическая работа, я уже не говорю о каких-нибудь экономических проектах, по-моему, они должны прекращаться. И мы этим должны показать, что нет никаких возможностей тут развивать какие-то экономические, политические развития, потому что посол — это одно, а консул — это совсем другое. Поэтому здесь, наверное, разница огромная. Буквально вот последний вопрос. В последние дни пропаганда Лукашенко рассказывает о том, что вот и Литва, и Польша неэффективно построили забор на границе с Белоруссией. Мигранты и так будут к вам приходить незаконно с территории Беларуси. Как вы считаете, действительно, может ли сейчас режим Лукашенко какую-то угрозу принести Литовской Республике через такие гибридные действия? Или все-таки, можно сказать, что сейчас уже не осталось каких-то сил, и закончилась эта гибридная атака? Ни в коем случае. Минск остается недружественной страной. Он участвует в гибридной атаке, которую организовала Москва и Минск одновременно. Каждые сутки, каждую ночь мы слышим, что от 80 до 120 попыток пересекать границу. Мы видим и другое, что пограничники Белорусской республики, они участвуют в процессе, когда портится или разрывается эта сеть, да, они имеют даже инструменты. Есть много записей. Вот я сегодня просматривал некоторые записи, да. Сперва подходят пограничники, они расчленяют и делают какие-то способы перейти на границу, а там рядом стоит уже группа этих нелегальных мигрантов, которых они используют как гибридную атаку, да, и вдруг они разбегаются, когда увидят литовских пограничников. Так что такие факты, они контролируются.
Мы собираем это, я думаю, что мы это потом используем, в конце концов, против Лукашенко. Все-таки суд, я думаю, международный суд займется этим всем, а пока что эта гибридная атака продолжается. Я ее рассматриваю очень серьезно, потому что никогда не знаешь, какие будут дополнительные попытки предприняты, и к этому надо относиться, я бы сказал, очень и очень серьезно. Большое спасибо, что присоединились к нашему эфиру. Ащу, с нами на связи был евродепутат от Литовской Республики Пятрас Аустравичус, и який так само вельми шмат допомагает Беларуси, весь час поднимая тему нашей страны и репрессии в нашей стране. А сегодня свой день народного означает Левон Вольский, белорусский музыка, створальник гуртов «Мроя» и «НРМ», а так само автор шерогу сольных проектов. Свою творчесть Левон Вольский починал еще в конце 80-х. Периодично трапляв у так званые «чорные списы», которые складали чиновники от культуры. В 2021-м на фоне политических репрессий, что начались в Беларуси, музыка постановил заставаться за межами краины, где и протягивая выступать. Віншуем спадара Левона с днем народного и зычим творчего полету. Контакт. Зразумеешь ты, что и сегодня, и вчера наше место трохи так. Эй, ла-ла-ла-лай! Ты не чекай, ты не чекай! Еще раз! Эй, ла-ла-ла-лай! Ты не чекай, ты не чекай! Дякую, что застаетесь с Белсатом. Дякую за ваши комментарии, уподобания и подписки на нашем YouTube-канале Белсат News.